Не выйшаў ты у гэты раз меня спаткаць, паднесці рэчы, ля толькі зноў твой вяз, крануў галінамі за плечы. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль за шкла партрэта, ці бачыш вырас сын які, скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог цябе ў 44-м летам, калоны ні адной не мог я прапусціць за хапкам кветак. Хацелася пачуць «сынок» і крыкнуць радасная «тата». Бацькоўскім быў не кожны крок, всё шлі і шлі салдаты. Каторы раз сыходзіў снег, дамоў вярталіся суседзі, я кожнаму насустрач бег і чуў кароткае «прыедзе». Калі ж у крыўдзе мне сябры гразіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрыд заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я усім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына, не ішоў ты, маці маладосць глыбей заворвалі маршчыны. І зараз еду я здалёк, чакаю ўсё, зайду, а маці мне скажа: «Пазнаеш, сынок, вось наша вся сямейка ў хаце». Паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому, а шапку я заўжды здыму перед магілай невядомай.